Кніга прарока Ісаі, раздзел 31. Гора тым, якія сыходзяць у Егіпет за дапамогай, спадзеючыся на коней, маючы надзею на павозкі, што іх многа, ды на коннікаў, што яны вельмі магутныя. Ды не зважаюць на святога Ізраэлева і Господа не шукаюць. Аднак жа ён сам, мудры, выклікае ліхоту, а слова свайго не адменіць. Паўстане супраць дому ліхотнікаў ды супраць тых, хто чыняць дапамогу злачынству. Егіпцянін – чалавек, а не Бог. Іх ногі – гэта цела, а не дух. І калі Господ працягне руку, упадзе ўспаможца, і падзе той, каму даюць успамогу, і прападуць усе яны разам. Бо вось што кажа Господ да мяне. Падобна як леў або львянятка мурчыць на сваёй здабычай, калі да яго збіраецца мноства пастухоў, ён не напалохаецца іх крыкаў, а не спужаецца іх мноства, так Господ магуцеў сыдзе да бою на гары Сіён і на яе ўзгорку. Як птушкі, што лятаюць, так Господ магуцеў заслоніць Єрусалім, засланяючы і вызваляючы, шкадуючы і збаўляючы. Дзеці Ізраэля, навярніцеся да таго, ад каго далёка адышліся. Сапраўды, у той дзень кожны адкіне сваіх ідалаў срэбраных і балванаў сваіх залатых, якіх зрабілі вам рукі вашы на грэх. І падзе Асірыя не ад меча людскога, і меч не чалавечы праглыне яе, і ўцячэ яна ад меча, і юнакі яе стануцца прыгоннымі. І крэпасць яе падасца ад страху, а важакі яе спалохаюцца знака, сказаў Господ, які мае агонь на Сіёне, а печ сваю у Єрусаліме.